жаунірства, Сина Бога біла, ось як змянілі болі услыхані, серця кахалані, о, плача серця, плача безупинна, за гріх Твой, Ісус, терпіть боль невинна, каюся моцна за свої провини, Божа оціни. Ісус, на жахливые муки, тихі ягнятка ворогам шуканий, Ісус мой коханий. Ісус, Ти за срібні гроші учням невдячним юдам був проданий, Ісус мой коханий. Ісус, тяжким смутком і болі, як сам засвідчив, був Ти протяганий, Ісус мой коханий. Ісус, на молитві у саді, пот з Тебе лився кривавий, як з рани, Ісус, поцілунками страдай, руки злочинців бив настиг отданий, Ісус мой коханий. Ісус, пути грубые жорстка, бив Ти свавольним жаунірством зв'язаний, Ісус мой коханий. Ісус, громадою і лживой, був продан новим судом зневажаний, Ісус мой коханий. Ісус, на Каяфи в дорозі, соромом був за волоси тяганий, Ісус мой коханий. Ісус, брат очима Мальхуса, твар найсвятейший збитий, обсміяний, Ісус мой коханий. Ісус, праз фальшивих двох свідків, був як бунтарник неслушно поданий, Ісус мой коханий. Будь привітаний, будь усхваляний, за нас отданий і зневажаний, будь улюблений, будь похвалений, Боже благословлений. Ах, я маті, так жалобно плачу,
небесного володарства для Миколая Хила, год после смерти, для Антона, Франца, Марии, Юзефа, для Аделии и Викентия, Мишкевича, усіх померлих сям'ї Мишкевич, для Болеслава, 2 годы после смерти, и Станиславы Жаўнеркевич, для Валерия Сергеевича, 7 дзён после смерти, для Марии Каменко, 7 дзён после смерти. На пачатку этой святой мшы перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занядбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про Своего Сына с предвечное Слово еднаешь с собой род человечий. Дай просим, каб со щирой отданностью и с живою верой люд христианский шел нас устрож великодным святам. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Єсея з Бетлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліява і сказаў: «Сапраўды перад Панам гэта памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што навідавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Єсей прывёў да Самуэля сваіх 7 сыноў. І сказаў Самуэль Єсею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Єсею: «Ці гэта ўсе твои сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Єсею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Єсей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слово Божие. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастырь мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець
мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Читання послання святого апостола Павла да Ефесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, а лепш выкрывайце іх. Бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць, а ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асветліць цябе. Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Слово Божие. Хвала Табе, Слово Божие. Я святло свету, кажа Пан. Хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця. Хвала Табе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час, праходзячы, Jesús убачыў чалавека сляпога ад нараджэння. Ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў гразю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі абмыйся ў купальні Сілам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчым. А суседзі тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». А ён сам казаў: «Гэта я». І павялі яго, таго, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Jesús зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу».
Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго? Бо ён адкрыў табе вочы». Той адказаў: «Гэта прарок». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш», і выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, пане, каб я паверыў яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, это той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, пане», і пакланіўся яму. Гэта слова Пана. Сядайце. Дорогие браты і сёстры, сёння мы знаходзімся ўжо ў палове Вялікага посту. Палова Вялікага посту прайшла, яшчэ 3 тыдня, і наступіць свята Вялікай ночы, наступіць свята Воскресення Пана. Але сёння перад намі стаіць вобраз Езуса Хрыста, які лечыць сляпога чалавека ад нараджэння. Сляпога ад нараджэння. Гэта, як мы ведаем, практычна невозможно, але, напэўна, для Езуса Хрыста, які з'яўляецца сапраўдным Богам і сапраўдным чалавекам, бо сёння мы бачым, што першае чытанне, якое было, чыталася пра тое, што Давід быў намашчаны на караля. Чаму гэтае чытанне мы сёння чыталі? Мы павінны зразумець, што Езус Хрыстус мае карані на гэтай зямлі, пэўныя карані паводле свайго цела. Ён з роду Давіда. Мы бачым таксама сёння Езус Хрыстус, калі адчыняе вочы сляпому, гаворыць ясна гэтаму чалавеку: «Ці верыш ты ў Сына чалавечага?» Бачым, гэты чалавек, які перад тым, як яму пасля таго, як былі адчыненыя вочы, пацярпеў даволі шмат, быў прызываны да фарысеяў на суд. Ён павінен быў сведчыць, ён засведчыў, яго выгналі з суда, бо засведчыў, сказаўшы, што гэта прарок. Не так, як яны хацелі пачуць. Яны думалі, што зараз застрашаць гэтага чалавека, і ён засведчыць так, як ім трэба. Але бачым, што гэты чалавек пакланіўся Езусу. Ён стаў ведушчым, ён меў такую вялікую магчымасць бачыць гэты свет па-новаму, дзякуючы Езусу Хрысту. І, напэўна, калі мы прачытаем уважна невялічкае тое урывак з паслання святога апостола Паўла да эфесцаў, мы бачым, што Христос той, які нас асвятляе, што Христос той, які дае нам уваскрасенне з мёртвых. Мы бачым, што Христос таксама той, які ачышчае нас ад усяго зла, якое паходзіць з гэтага свету, і пагэтаму уваскрасае. Таксама вось гэтая хвіліна, калі вылячэнне ад слепаты, гэта тое самае, што вылячэнне чалавека ад слепаты духоўнай. Мы некалькі тыдняў назад маліліся падчас малітвы ў другую нядзелю Вялікага посту, дзе падчас малітвы калекты гаварыліся такія словы: «Пане, дапамажы нам, вылечы нас ад слепаты духоўнай, адкрый нам вочы духоўвыя, каб мы убачылі Цябе». Каб мы убачылі Цябе. То есть бачым вельмі ясна, што мы павінны выпрасіць ласку у Бога, каб адчыніліся нашыя вочы духоўныя. Бо мы глядзім на гэты свет, глядзім на ўсё стварэнне вачыма цялеснымі, вачыма, якія мы палучылі дзякуючы нашым бацькам, вачыма гэтага свету. Але ёсць Христос, які праз хрост нас робіць сваімі дзяцьмі, і мы павінны ўбачыць
Бога, як нашого Айця Небесного, як того, який дає нам життя очима небесними. І як ми можемо бачити Бога очима небесними? Напевно, ми повинні добре зрозуміти. Каб убачити Бога, ми повинні повірити Богу. Повірити не тільки у Бога, але повірити Богу. Каб убачити Христа, ми повинні повірити Христу. І ось тут завжди питання, наскільки ми відчиняємо самих себе на віру у Христу. На віру не у Христа, а на віру Христу. Довериться Христу. Это вельми важно, дорогие браты и сестры. Откинуть те сумнения, которые часами мучать и моцно мучать нас у гэтым свете, откинуть сумнения, каб довериться Христу, что сапраўды тое, что Он говорит, усё збываецца. Что сапраўды тое, что Он говорит, гэта правда. Гэта правда. Гэта так і ёсць, і іначай быць не можа. Ніхто не можа на гэтай зямлі словы Езуса Христа супярэчыць словам Езуса Христа і сказаць, што Христос у нечым неправы. Ніхто не можа на гэтай зямлі. Бо той, хто гаворыць пра неправасць Христа, пра тое, што нешта супярэчыць, Бог супярэчыць у гэтым свеце, той не паходзіць ад Бога. Той не шукае праўды, той шукае праўду іншую. Шукае праўду, якая не паходзіць ад Бога. А калі не з Богом, кажа Христос, хто не са мной, той супраць мяне. Хто не са мной, той супраць мяне. Поэтому заставаемся з Езусом Христом. Прислухаемся до сённяшняга Евангелия. Не палянуемся быць з ім, хоць нават гэты свет нас так прываблівае да сябе, моцна прыцягваючы, кім бы мы ни былі, дарагія браты і сёстры, што бы мы ни рабілі ў гэтым свеце, на якім узроўні бы мы не знаходзіліся духоўным чи матэрыяльным, гэты свет моцна нас прыцягвае да сябе, але мы павінны зразумець, што Христос перамог гэты свет, што Христос перамог усё, што Ён галоўнейшы ў гэтым свеце, не там той ці іншы чалавек. Так, яны важныя ў гэтым свеце, але не галоўныя ў гэтым свеце. Тут гэта вельмі важна нам добра і ясна зразумець у нашым жыцці. Прыслухацца Христу, прыслухацца таму, паверыць таму, што Ён гаворыць, паверыць у тое, што Ён гаворыць Христос, што Ён нам кажа. Няхай сённяшняе Евангелие дапаможа нам адчыніць вочы. Просім Духа Святога, які сыходзіць таксама і праз Христа, бо гаворым, які праз Айца, ад Айца і Сына паходзіць, які ад Айца і Сына паходзіць, каб адчыніў нашыя вочы. Бо Христос таксама, калі прыйшоў да вучняў сваіх, Ён гаворыць, прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя, каму адпусціце, таму будуць адпушчаныя. Мы паверылі ў гэта. Видите, як стараемся мы падчас Вялікага посту прыйсці да споведзі, каб паспавядацца. Але мы бачым адну вялікую праўду. Паспавядацца з чаго? З грахоў, з таго, што мы учынілі дрэнна, пакаяцца ў нашых паводзінах, каб жыць і бліжэй і зразумець Христа, каб нашыя вочы адчыніліся. Бо поўныя граха вочы могуць з цяжкасцю адчыніцца. Учора там чытаў такое вельмі цікавае апавяданне пра аднаго салдата. Это было ў часы Другой сусветнай вайны. У Італіі там адну вёсачку занялі салдаты. Там не пісала, якія салдаты, скорей ўсяго, нямецкія салдаты занялі вёску пэўную. І даволі такі адзін салдат быў моцна агрэсіўны. Яму не падабалася, што людзі ходзяць невялічкі касцёл, і там была такая цудоўная фігурка Маткі Божай, зроблена з белага мрамара, да якой людзі заходзілі заўсёды. Людзі былі простыя, вясковыя людзі, маліліся у сваіх цяжкасцях, аддавалі ўсе свае беды у рукі Найсвяцейшай Панны Марыі. І гэта яго, чым больш яны туды хадзілі, бачыў гэта, асабліва, знаеце, як трывога,
так усе бягут да Бога. Вайна, тым больш, чалавек не знаў, куды кінуцца. Чалавек у цяжкую хвіліну не знае, куды кінуцца. І вельмі часта чалавек хіліцца да Бога. І вось яму гэта ўсё неяк надаядала на гэта глядзець, ён нервнічаў ад гэтага ўсяго, бо быў выхаваны таксама ў сям'і па-рознаму, і нічога веры не было. Бацька ўсё жыццё насмяхаўся з Бога, матка бы як адносілася да веры у Бога, да выхавання дзяцей у Божым. І вось аднойчы, калі быў у тым месцы гэтага пасёлка, блізка каля касцёла, пільнаваў, і быў як бы такім вартавы, каб пільнаваць парадку, ён бачыў, што група вернікаў пайшла, малілася, ён так глядзеў, а потом зашоў да гэтай святыні, і для яго было моцна злосці, нейкай такой злосці, гледзячы на эту фігурку Маткі Божай, ён не устрымаўся і стрэліў у фігурку з карабіна. Устрэліў з фігурку з карабіна і бачыў, і думаю, зараз ось куля, як ударыць мрамор. Мрамор, вы знаеце, это даволі не такі цвёрды матэрыял, як граніт ці там нейкі камень, і разлеціцца эта фігурка, але куля каля самага, далятаючы амаль да Маткі Божай, проста ўпала. Нават не даляцела, проста блізка ўпала. І пачуўшы выстрал, прыбеглі салдаты, людзі прыбеглі быстра туды, убачылі, што сталася, што зрабілася, убачылі, як з вачэй Маткі Божай пацяклі слёзы у гэтую хвіліну. Но такі вялікі цуд здарыўся на гэтым месцы, вялікае парушэнне, але што сталася з гэтым салдатам, ён які бачыў, які гэта ўчыніў, у яго адчыніліся духоўныя вочы на тое, што ён учыніў. Не то, што прыйшло нейкае пакаранне адразу з неба, кірпіч зваліўся на галаву ці што. Не зваліўся кірпіч, цэгла не спала на галаву, ні балка не спала на галаву. Хаця побач з яго кіраўніком, які зачаў крычаць, што трэба людзей выводзіць, упала і балка. Такія здарэння адбыліся цікавыя на гэтым месцы, але гэты чалавек дзякаваў потом, як уже не апавядаючы да канца гэтага апавядання, чалавек дзякаваў, што адчыніліся вочы духоўныя, нават прайшоўшы праз такі жэст блюзнерства ў бок Бога, падняў руку нават на вобраз Божы, на фігурку гэтую Маткі Божай падняў, але атрымаў вялікую ласку міласэрдзя ад Маткі Найсвяцейшай, што ён мог адчыніць свае вочы, ён потом калісьці пазней прыехаў, каб жыць блізка, каб быць блізка гэтай фігуры, дзе хадзіў бесперапынна маліцца, адчыніліся вочы ў чалавека. Можа, няхай не так нашыя вочы адчыняюцца, няхай праз нейкія такія цяжкасці, супярэчнасці, кажуць, наш скок супраць Бога, бо часамі чалавек скача, выстаўляе Бога на выпрабаванне і думае, што яму гэта ўсё абыдзецца, з рук сыдзе. Бо часамі можа і не сысці з рук гэта ўсё, калі мы скачам супраць Бога, скачам супраць сваёй прыроды чалавечай, скачам супраць, я не ведаю так, начинаем паводзіць сябе вельмі страшна, грэшна і так далей. Можа быць такая інтэрвенцыя Божая, але Бог заўсёды дзейнічае на чалавека, нават сколькі б чалавек не падпрыгваў супраць яго, ён заўсёды падзейнічае так асцярожна, так, ён навучыць чалавека, абавязкова будзе навука для кожнага з нас, але хоча, каб адчыніліся вочы, бо Бог не хоча смерці грэшніка, але каб звярнуўся і меў жыццё. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца
Да Бога, який виводить нас з темри граху и одорвая своим святлом, узнесем с верою супольные молитвы и просьбы. Молімся за святий касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, стварыцеля і пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Молімся за спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў велікапостных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросботу зрабіла нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Просим опеки Маті Божої, ласки, здоров'я для Інни, Санько, Тебе просим. Моль и просим володарства Божия для Миколая Хила, для Антона, Франца, Марии, Юзефа, для Адели и Викентия Мишкевича и всех померлых семей Мишкевич, для Валяслава и Станиславы Жаунеркевич, для Валерия Сергеевича, для Марии Каменка. Тебе просим. Нехай Бог усемогутний окуне у сердца нашего Збавителя Иисуса Христа всех людей, несправедливо покрывдженных, несправедливо осудженных, тяжко и невылечально хворых. Просим так само милосердности и избавления для всех наших охверодавцев. Тебе просим. Усемогутный Боже, Ты сам вылечиваешь наши слабости и показываешь счастье. Учини просим, как мы завсёды были верные Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Сідайте. О, кровь святая, о, кровь откупления, напой життєвий, з неба нам посланий, ласки криниця, Отца на збавлення, Ти правильно лічиш рани. О,
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокою верой и належной пошаной складать сие за збавление всего свету. Праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Голодна, гейда и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемогутный, вечный Божа, праз Христа Пана нашага. І Он святло, якое прийшло на світ, бо кожний, хто вірить у Його, не ходив у темри, але мев святло життя. Про сакрамент святого Хресту Он визволяє нас з темри граху, каб ми були детьми святла. Тому небо і земля співають Тобі новую пісню хвали, і ми з усіми хорами ангелов прославляем Тебе разом з ними, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усімогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана, осанна на вишинях. Сапраўды, Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною мocою Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, кабы до сходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес, і спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету,
якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы ад другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Йозафам і абраннікам, са святымі апосталамі, Тваімі слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Йозафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечныя. Аминь. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкаво супокою дні наші, дапоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усяляка неспокою. Чекали исполнення щасливої надії, прийстя збавці нашого, Єсуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Амин.
Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. За поеднание тела и крови по нашей Баранко Богоши, яка береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, яка береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, яка береш на себе грехи світу, а даруй нас упокой. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоровлена душа моя. Пан докранувся до моїх очей, я пішов, обмив твар і став бачити, і повірив у Бога. Сльози з твару моєго витираєш, мой Єсу, слухи. Знов де мені промовляєш про серця посір. Твоє скрижані забуду ніколи, Божа. Кольки тобі причиняю я болю, большая, чем криш, большая, чем смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, супокой мяне, огарни мяне, не покинь мяне из умой. Шлях свой, полный упадков Тебе я открою веру. Зможешь Ты смыть их своею кривою тяжко. Будь вести мне у свет за Тобою, дай мне досталь напиться любовью Твоею. Большая, чем криш, большая, чем смерть, большая, чем грех, чем мой боль, я прошу, супокой мяне, огарни мяне, не покинь мяне из умой. Болю,
Збавца світу, дай мне сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Ізно Христі, Збавця світу, дай мне сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Ізно Христі, Збавця світу, дай мне сила нести криш, слово правди, віру щира, дай мне, Божа, ласки Твоей. Молимся. Єрусалим, Боже, Ты освятляешь кожного человека, який на этот свет приходит. Осветли наши души зянием Твоей ласки, каб думки наши были сгодны с Твоей волей, и каб мы щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні. Сядьте, коли ласка. У понеділок годовина свячення катедрального костела у Мінську, катедры урочистость у архидиоцезии свята. Святая имша в нашем костеле у 19:00. У второк имша у 9:18 и 19. У середу у 9, у четвер урочистость святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны Марии. Свято обов'язковая, святая имша в нашем костеле у 9 и у 19 годин, у Новосвірчинському костеле у 18 годин. На імші треба бути, а так само необхідно устрымацца ад неабавязковай працы. У гэты дзень мы на імшы на 19 гадзін асвецім абраз, які нам намалявалі у гонар святого Юзефа. Там намаляваны святы Юзеф. Вельмі прыгожы абраз атрымаўся. Я калісьці, там адзін калекцыянер такі быў недамаляваны гэты абраз, так толькі быў пан Езус і твар святого Юзефа. Але гэта вось кампазіцыя з даволі знанага мастака, поэтому я прасіў вось мастака, які малюе нам усе абразы, каб ужо быў адзін палец, які маляваў нам усі святую Тэрэску Яна Паўла, і это ўсё адзін той же самы мастак малюе. Яго таксама папрасіў. Матку Божу ён нам намаляваў ружанцовую, ён нам дамаляваў якраз гэты, вось усё, што не хапала для гэтага абраза, атрымаўся. Мы троху, ён быў меншы, таму відаць там такі, што даточана часткова, даложана частка вось палатна, поэтому гэты абраз намаляваў, дзякуючы ахвяраванням ружанцовага кола святого Юзефа. Это іх патрон, поэтому яны стараюцца, кажуць, пакрыць кошты вось гэтай усей працы, якая была, вось і дамаляваць абраз, а таксама і раму зрабіць гэтую. Поэтому дзякуе ім велькі, і на 19 числа мы асвенцім гэты абраз. Таксама у пятніцу распачынаюцца рэкалекцыі ў нашай парафіі. Гэта значыць, будзе святар, які будзе, рэкалекцыі абавязкова павінны адбыцца падчас Вялікага посту. У кожнай парафіі гэта значыць практыкі духоўныя, практыкаванне духоўнае для парафіі. Звычайна доўжацца яны 3 дня. Распачынаюцца ў пятніцу, распачынаем ад 17 гадзін споведдзю,
Потом крыжовый шлях. Пасля крыжовага шляха 19 гадзіне будзе святая імша. Гэта вось так будзе у нас у пятніцу. Будзе таксама адарацыя Найсвяцейшага сакраменту да 21:00 можна у цішыні памаліцца, але таксама будзе магчымасць паспавядацца. Пагэтаму вельмі прашу добра падрыхтавацца да споведзі, зрабіць добры рахунак сумлення. І ў пятніцу, в суботу таксама будзе цэлы дзень ксёндз тут, у касцёле. У нас будзе святая мша ў 9 гадзін раніцы, потом у 10 будзе выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту. Прасіў бы колы ружанцовыя і малітоўныя групы арганізаваць хаця бы па гадзіне. Па гадзіне мы будзем звяртацца да колаў ружанцовых, аб'явім, каб арганізаваць адарацыю. Што значыць арганізаваць адарацыю? Можна песні жальбы спяваць, можна маліцца на ружай, можна ў цішыні маліцца. І іншыя такія малітвы пасыйныя, гэта значыць пакутаў Езуса Хрыста чытаць, каронкі да мукі Пана. Там ёсць шмат малітваў такіх, якія падчас Вялікага посту можна ўжываць у нашай пабожнасці. Далей будзе святая імша ў 19 гадзін у суботу. Вось за гэты час будзе споведь цэлы дзень да 21:00. Хто не зможа днём прыйсці, можа вечарам паспавядацца, будзе заўсёды тут ксёндз. Ксёндз альбо спавяднік, альбо я, бо ксёндз Кірыл будзе на рэкалекцыях у іншым месцы. Пагэтаму выбар будзе такі. Я ўжо так сказаў спавядніку, што так яго затрудню да споведзі, каб пастараўся. Да, гэта вось такі. І ў нядзелю таксама ад 9 гадзін будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент, у 11 будзе імша. Пасля імшы песні жальбы, потом імша будзе ў Новым Свежні ў 13 гадзіне, і затым таксама да 6 часоў будзе выстаўлены Найсвяцейшы сакрамент, будзе магчымасць памаліцца, пастаяць перад Jesусам Христом у Найсвяцейшым сакраменце. Вось гэта такі парадак. Імша будзе у нас у Ацэдзе і у Ацэда і ў Жацерава будзе у 9 гадзін раніцы ў наступную нядзелю. І Новы Свежань, адпаведна, ў 13. Будуць дваіх, мы будзем, адзін ксёндз паедзе туды-сюды, как говорится. Один туды, другі сюды, да. Один на запад, другі на восток, да. Вот так будзе. Поэтому дзякуй. Вось так. Я прашу таксама наших валанцёраў там троху на такую дапамогу, каб пасля імшы вечарняй троху падрыхтаваць для святара, які тут будзе рэкалекцыі рабіць, падрыхтаваць такі невялікі перакус, каб ён мог спакойна тут быць у касцёле. У нас усе магчымасці для гэтага ёсць. Ну і яшчэ, паважаныя, уже ўсё купленыя білеты, куплена ўсё. 18 числа прыедзе чалавек, які будзе з Германіі, які будзе ўстаноўліваць нам арган наш. Тут цэлая эпапея арганная была. Набылі мы, спадзяемся, што пан Бог змілуецца, ён даедзе. На самалёт білеты куплены, на аўтобус білеты куплены, каб даехаць да Мінска. Там ужо тут я на месцы. З 18 числа ён будзе тут у нас на 2 тыдні да 2 числа. До 2 красавіка, апрэля. Будзе до 2 апрэля, за гэты час ён павінен будзе нам устанавіць наш арган, і каб ён так, этот самый. Поэтому, сами понимаете, мы где-то насобирали на установку органа каля 1000 евро, а ўсё стоит 6,5. Установка, я ж не говорю, сколько мы уже отдали за его. Представляю, 25 тысяч, каб купить, 6,5 тысяч, каб разобрать, 4 почти тысячи, каб привезти. Вот столько мы уже заплатили, да? Осталося один рывок. Я уже молчал гэтыя дни тихенько, не хотел портить настроение никому, але некоторые стараются. Так само, ось поміж іншими, коли ходим там, хоть нейкую сумму ахвяровать на этот арган. Там есть скарбоночка у нас перед выходом. Можно в скарбоночку, можно в киоск, коли ласка. Мы все собираем докладно
І я вас вельмі шчыра прашу, бо так у мяне так асоба, я, знаеце, звяртаўся да адных, да другіх, так трошачкі нешта не вельмі памаглі людзі, вось мне шмат дапамаглі, нам вось была цэлая вось это набыць усё, вось цяпер, ну так трошачкі трэба нам пастарацца, дарагія браты і сёстры, да гэтага, бо так пакуль яшчэ на гарызонце такіх вялікіх памочнікаў няма. Значыць, троху будзем самі старацца на гэту справу. Вось буду вельмі удзячны. Вось гэты арган, то есть мы хочаш не хочаш, а да вось чалавеку мы павінны аддаць это до конца 18-го, насабіраць гэтую суму так нейкім чынам да 1 числа, каб ён паехаў, каб мы з ім разлічыліся. Мы ўдагонку, як кажуць, яму пасылаць не павінны. Ну, неяк троху павінна будзем гэта ўсё. Плюс, напэўна, мы, знаеце, тоже яго прабыванне тут утрымоўваем, то есть у нас чалавек, які ахвяраваў сваю кватэру, каб тут жыў гэты чалавек, вось буду прасіць хтосьці, каб там часамі падышоў, згатаваў яму, што мы будзем дамаўляцца, як будзе далей гэта ўсё. Пагэтаму вось такія справы. Но гэта 2 тыдня, амаль што ён тут будзе. Амаль 2 тыдня. Я удзячны вам за тыя ахвяраванні, якія складаеце. Ну, мы зараз патроху робім капліцу. Там, дзе капліца, рыхтуем, там такі вось робім памяшканне, Валера працуе там, пака бурым, то есть там, што можам, там ужо трошачкі яно ўжо ў такім стане было даволі складаным, і плітка, і ўсё, але мы там пераробліваем, робім. І ў капліцы, каб вы ведалі, будзе жыць ксёндз для стаўпецкай парафіі, гэта будзе месца, дзе будзе жыць ксёндз. І там такое для унізу, і калі будзе вікарый, ці вікарый, будзе некалькі гасцявых пакояў, але таксама будзе для, калі мы праводзім нейкія акцыі, і будзе першы этаж, будзе на 3 этажа раздзелена, і будзе вось так, на першым этажы будзе такое месца для розных спатканняў і так далее і таму падобнае. І нам гэта будзе вельмі добра, у нас вельмі многа месяцаў парафіі, і я думаю, што гэта вельмі добра, каб вось для нашай стаўпецкай парафіі, каб развівалася і ўсё. То есть мы працуем, стараемся працаваць, стараемся ўсё рабіць на хвалу Божую, насколькі гэта будзе добра ўсё. Ну, як кажуць, патомкі дацэняць, ну, звычайна, не вельмі дацэняць, ну, хвала будзе ў Бога толькі. Далей, у нас есть, запрашаем таксама, ёсць акцыя «Великоднае святло», можна прыносіць свае вырабы, набываць прапанаваныя. Наши валанцёры стараюцца. Ну, я ўжо гаварыў, пісаў паняніна, не напісала са скромнасці, што ў нас найлепшыя валанцёры ў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, конечно, маладцыны, стараюцца, заўсёды дапамагаюць. Запрашайце святара да хворых ці састарэлых на велікодную споведь. Гэта абавязкова, я вас вельмі прашу, што я паспавядаў, ксёндз як прыйшоў, знаеце, трошачкі гэта неправільна, перад Божым нараджэннем, ксёндз прыйшоў, то паспавядаў, а так цяжка ксяндза запрасіць. Поэтому запрашайце, прашу, а велікодная споведь абавязковая. Гэта вот мы павінны памятаць пра гэта. Велікодная споведь абавязковая, грэх цяжкі над тым, хто не спавядаецца перад Вялікаднем. Ёсць яшчэ першы, другі нумар часопіса «Аве Марія», набывайце. І запрашаю ўсіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у наш парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбываецца ў суботу о 18 гадзіне. Вось гэта коратка ўсе аб'явы. Нехай Боженька вас благаслаўляе, заўсёды сцеражэ. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом Твоим. Схилите головы на благословление, могутный Боже, узглянь на тых, хто узносить да Тебе свае молитвы, падтрымлівай немоцных, оживляй своим святлом блукаючых у смяротным змроку, каб милостиво збаўленыя
Тобою от усяго злога з Твоей допомогою досягнули найвищого щастя, праз Христа Пана нашого. Аминь. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабіяні наш чудотворця, став мічний оборонця, нам шлях спаління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став мічний оборонця, нам шлях спаління покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став вічний оборонця, нам шлях звоління покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи сакраменти. А дари ласка й хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа Пана нашого. А под крижем мать стала, крышу смуту